У Беларусі 2012 год аб'яўлены годам кнігі. У яго рамках запланавана правесці шэраг мерапрыемстваў па прапагандзе кнігі, папулярызацыі чытання, нацыянальнай культуры і літаратуры. У іх ліку першыя шчорсаўскія чытанні. Гэта была ідэя Гродзенскай абласной навуковай бібліятэкі імя Карскага і кафедры гісторыі Беларусі Гродзенскага дзяржаўнага універсітэта імя Янкі Купалы пры падтрымцы Навагрудскага раённага выканаўчага камітэта. Першыя шчорсаўскія чытанні уключаны ў план Савета міністраў Рэспублікі Беларусь. Месца правядзення чытанняў, а гэта вёска Шчорсы Навагрудскага раёна, абрана зыходзячы з іх тэмы. Размова на чытаннях вялася пра развіццё бібліятэчнай справы на Гродзеншчыне, дзяржаўныя і прыватныя кнігазборы. Менавіта тут, у Шчорсаўскім маёнтку, на працягу другой паловы 18-га, першай паловы 19-га стагоддзяў была сабрана вядомая бібліятэка Яўхіма Храптовіча. Гэты факт стаў вызначальным на карысць шчорсаўскіх чытанняў. Сучасныя бібліятэкі на Навагрудчыне таксама падтрымліваюць высокую планку, паднятую землякамі-папярэднікамі. Па выніках работы ў 2011 годзе Навагрудская цэнтралізаваная бібліятэчная сістэма стала лепшай сярод бібліятэчных сістэм Гродзенскай вобласці і атрымала дыплом першай ступені. Удзельнікаў канферэнцыі вітала намеснік старшыні райвыканкама Алена Яўгенаўна Ермакова. Яна выказала надзею, што шчорсаўскія чытанні стануць традыцыйнымі і пажадала ўсім плённай працы і прыемнага знаходжання на шчорсаўскай зямлі. Многія даклады удзельнікаў канферэнцыі прысвячаліся роду Храптовічаў і вёсцы Шчорсы. Так, доктар гістарычных навук, прафесар Гродзенскага дзяржаўнага універсітэта імя Купалы Дмітрый Уладзіміравіч Караў прысвяціў сваю работу ролі роду Храптовічаў і яго прадстаўнікоў у гісторыі і культуры ўсходняй Еўропы. Настаўнік Шчорсаўскага сада школы Мікалай Аркадзевіч Антончык вывучаў эканамічнае і культурнае развіццё шчорсаў у эпоху Яхіма Храптовіча, а Галіна Тадеўшаўна Кавальчук, старэйшы навуковы супрацоўнік Навагрудскага гісторыка-краязнаўчага музея, прысвяціла сваё даследаванне ланкастарскай школе ў Шчорсах. Усяго ў праграме канферэнцыі значыліся 18 дакладаў. Вядомы савецкі і расійскі акадэмік Дмітрый Ліхачоў шмат добрых слоў адрасаваў бібліятэкам. Ён казаў: «Пакуль жыве бібліятэка, жывы народ. Памрэ яна, памрэ наша мінулае і будучае». Спадзяёмся, што шчорсаўскія чытанні падтрымаюць бібліятэку як сацыяльны інстытут, а разам з ёй нашу мінуўшчыну і нашу будучыню. Шчорсаўскія чытанні, якія адбываюцца ў Навагрудку, даволі значна падзея для Гродзенскага рэгіёна. Менавіта сюды прыехалі навукоўцы з Гродзенскага універсітэта, з некалькіх універсітэтаў Мінска, калегі з замежжа, каб ушанаваць памяць пра знакамітага земляка Яхіма Храптовіча, імем якога, дарэчы, названа адна з вуліц Навагрудку. І звязана гэта з тым, што тут знаходзілася знакамітая бібліятэка, у якой на сярэдзіне 19 стагоддзя было каля 15 тысяч тамоў. Частка яе в электронным варыянце вернута сюды, але ёсць неабходнасць яшчэ раз узгадаць тыя падзеі, якія былі, і ўвогуле пагаварыць пра бібліятэчныя зборы і захаванне той спадчыны, якую мы маем. І гэта вельмі важна у 2012 годзе, калі праходзіць год кнігі. Арганізатарамі гэтага мерапрыемства з'яўляецца Управлінне культуры Гродзенскага выканкама, Навагрудскі раённы выканаўчы камітэт, Гродзенская абласная навуковая бібліятэка імя Карскага і Навагрудская цэнтральная бібліятэчная сістэмы, якія даволі удала спланавалі праграму, і наведвальнікі, акрамя выступленняў, могуць наведаць мясціны, звязаныя з Храптовічам і з гісторыяй Навагрудчыны. Хочацца дадаць, што па матэрыялах шчорсаўскіх чытанняў будзе выдадзены зборнік, які змесціць даклады, што прагучалі тут. У будучым плануецца праводзіць такія чытанні